прыбліжанымі да Лукашенка ідэолагамі. Гэта Шпаковскі, гэта Гіген. У апошніх сваіх выказваннях яны там ледзь не з сякерамі на тых, хто выехаў, кіраваліся, то бок забіваць трэба ўсіх, нікога не выбачаць, там павыбіваць там зубы, вочы, ну тое, што казаў калісьці Караеў пра беларусаў, што беларусы гэта скот, іх трэба забіваць падчас пратэсту. Дык вось, ну, просто прыгадваючы тэндэнцыі у выказваннях, перш за ўсё ацэнка выказвання. Прабачце, Карпенкоў, падаецца. Не Карпенкоў, а Караеў. Наадварот, міністр унутраных спраў. Ён тады яшчэ быў у 2020 годзе і апублікавалі запісы ягоныя. Дакладна Караеў быў, так? Так, гэта быў скандал з гэтым звязаны. Я памятаю, але мне падавалася, што это Карпенкоў, такі губазік. А Карпенкоў хіба казаў, што нават калі на прыстанках бачыце там цяжарную жанчыну, то можна яе там таксама лупіць. Але, напэўна, вось гэта звязана было з Караеў. Ну, добра, там уже можна, там гледачы могуць праверыць, хто да чаго, там, па сутнасці, абое-рабое. Працягвайце думку, калі ласка. Так вось, вяртаючыся да рыторыкі. Па сутнасці, ўжо недзе з 20-го году асобныя людзі, якія з беларускай супольнасці дэмакратычнай і якія яшчэ знаходзіліся ў Беларусі, казалі пра неабходнасць нацыянальнага прымірэння. Потым гэта ўжо ў наступныя гады перарасло ў так званы падыход перагарнуць старонку, што трэба ўсё ж такі пайсці на нейкі кампраміс, злагодзіць рэпрэсіі, каб людзі вярнуліся, каб людзей там не катавалі, не садзілі, ну і змягчылася б сітуацыя. Трошкі гэта рыторыка суцішылася пасля 22-го году, пасля таго, як Беларусь была задзейснена ў расійскай агрэсіі, але недзе ўсё роўна з 23-го, з 24-го году яна таксама пасілілася, ну, перш за ўсё у серадовішчы эміграцыі людзей, якія з'ехалі, а ўжо пасля вызваленні, апошніх вызваленняў такіх вялікіх, гэтая рыторыка знову пачала гучаць ўжо з боку вызваленых палітычных былых вязняў. Гэта і Марыя Калеснікава, што даволі моцную рэакцыю з боку дэмакратычнай супольнасці ўзбудзіла, таксама і Віктор Бабарыка, што неабходна вызваляць людзей, неабходна дамаўляцца. Вось гэта тое, што я кажу, рыторыка прымірэння. А калі прасачыць усе выказванні з 20-го году з боку улады, ну, перш за ўсё, вось гэтых статусных асобаў, я не кажу пра шэраговых там ідэолагаў ці людзей, якія абслугоўваюць недзе там тэхнічны апарат, напрыклад, як Васкрэсенскі, ён перыядычна казаў пра магчымыя там пераходы, але ён не ўплывае на працэсы рашэнняў, ён проста выкарыстоўваецца як інструмент для прапаганды. Так вось, ніводнай такой рыторыкі з боку, ну, тых жа чыноўнікаў, умоўна, міністраў, той же Пяткевіч, якую залічваюць да катэгорыі людзей, праваднікоў палітыкі Макея на збліжэнне з Захадам, там ніколі не гучала. Там, па сутнасці, калі беларуская апазіцыйная там дэмакратычная супольнасць гатовая пайсці на нейкі кампраміс, разумеючы, што тыя людзі збівалі, садзілі, катавалі, рэпрэсіявалі, але працягваюць руку, у словах і ў дзеяннях гатовы гэта рабіць, бо былі нават гучалі словы пра змягчэнне санкцый і гэтак далей, то з боку уладных і каля уладных колаў такой рыторыкі, такое нават настаўленне, такога нават бачання, падыходу у свядомасці гэтых людзей няма, яна не склалася. Ну, магчыма, там вогуле няма самастойнага мыслення. Там людзі думаюць і выказваюць тое, што думае і выказвае Лукашенко, апераджаючы. І нават, паглядзіце, нават тыя людзі, якія вось апошні быў прыклад, чалавек, які вярнуўся ў Беларусь, які ўдзельнічаў у прапагандысцкім фільме, прабачце, не памятаю зараз ягонае прозвішча, вось інфармацыя літаральна там 2-3 дні таму з'явілася, яго пасадзілі на хімію там на 3 гады за удзел там у пратэстах апазіцыйных. Нават праз гэтую камісію вяртання, якая павінна была б стаць прыкладам
крокаў для прымірэння, што мы гатовыя, так, нават вы вярнуліся, нешта вы там нас запісалі, пакляліся ў любові і вернасці, ідзіце там, працуйце, все мы вам для вас все, што неабходна зробім. Нават у межах існуючай сістэмы, якая нібы скіраваная на тое, каб прыцягнуць людзей назад і прадэманстраваць таксама такую пазіцыю, добра, памыліліся, мы разумеем, мы там вас выбачаем. Гэтага няма. Я не бачыў інтэрв'ю ніякага там, не выказванню людзей, якія праз гэтую камісію вярнуліся, якіх не пасадзілі. Усім тым, каго абяцалі там прабачыць, там зразумець, яны ў любым выпадку фармальна атрымоўвалі вырак. Там ці хімію, ці зняволенне там по некалькі год, тое, што калісьці казаў Вальфовіч, як ён там, ягоныя словы, што абавязковасць пакарання. Неважна, колькі пройдзе год, неважна, колькі там пакаяліся вы ці не пакаяліся, вас усё роўна сістэма, дзяржава павінна пакараць таму, што вы ўзнялі галаву і сказалі фе гэтай дзяржаве. То бок, і вось гэтая псіхалогія пакуль што яна дамінуе, не гледзячы на прыезды там Коўла, не гледзячы на запрашэнні, выдавалася, што нават адліга, якая, выдавалася, што ёсць адліга, вот выпусцілі там вялікую колькасць вязняў, таго ж Бабарыка, Калеснікава, Максіма Знака, Павла Северынца, Андрэя Пачобута выпусцілі, так, які збіраецца зноў вяртацца. І выдавалася, што суцішыцца нейкі ўзровень рэпрэсій, адчыняцца дзверы, асабліва калі для вяртання, асабліва калі сам Лукашенко сцвярджае, што ёсць праблемы з працоўнай сілай, трэба завозіць узбекаў, туркменаў, там кітайцаў і парагвайцаў. Бачыце, так, зразумела, пакістанцаў. Байпрасвет выпусціў 2 тамы кнігі «Патаемная спадчына». Гэта казкі пра беларускіх жанчын, без якіх нашу гісторыю проста немагчыма ўявіць. 12 гісторый, там Софья Гальшанская, Эмілія Плятар, цётка Геніюш Ларыса, Марія Калеснікава там ёсць таксама, Алена Аладова і іншыя. А ведаеш, хто напісаў казачку пра Алену Аладову? Ведаеш? Я ведаю. Марынчкава ж напісала, вось. Таму не проста рэкламная інтэграцыя, амаль сямейная рэкамендацыя вам. Это гісторыя пра тое, як перадаваць дзецям беларускую мову, гісторыю. Не праз нудны падручнік, а праз казку, праз прыгожыя ілюстрацыі. Я таксама пагартаў тут. Моцныя гераіні. Гэта ж таксама вельмі істотна. Вось, набыць гэтыя цудоўныя кніжкі можна на Кірмаш, kirma.sh. Спасылачку даем у апісанні, каментах. Ёсць першы том, ёсць другі том. Можна купіць амаль 2 тамы разам. Вось, а па прамакодзе YouTube Buy будзе зніжка 5% до канца мая на увесь заказ. Чаму гэта такая упёртасць? Псіхалогія. Гэта псіхалогія дыктатара і посттраўматычны сіндром, тое, што Лукашенко перажыў і сістэма перажыла ў 2020 годзе, гэта настолькі фізычнае непрыняццё і псіхічнае, псіхалагічнае непрыняццё тых людзей, якія узбунтаваліся супраць гэтай сістэмы, што яны гатовыя як бальшавікі. Той, хто не з намі, той супраць нас. Гэта вось абсалютна той бальшавіцкі і полпотаўскі падыход, што фактычна гэта людзі фізычна, псіхалагічна, ідэалагічна, яны павінны быць знішчаны, яны праціўнікі гэтай сістэмы, і сістэма не можа з гэтым суіснаваць. Калі б мысленне Лукашенка, ягонае атачэнне было іншым ввогуле па прыродзе. Па-перша, у нас не было в гэтай 30-гадовай дыктатуры. Бо менавіта дзякуючы гэтаму мысленню, так абсалютна бескампраміснаму, хаця мы бачылі часы адлігі, як ён там раскланіваўся і перад Саакашвілі, і еўрапейцаў хваліў, і Зеленскага хваліў, і на Парашенка інаўгурацыю прыязджаў. Але гэта, ўсё гульня, ягоная натура такая, што як толькі ўзнікае пагроза для ўлады, як для бальшавікоў, пачынаецца чырвоны тэрор.
І вось Беларусь прайшла і праходзіць праз самы жудасны перыяд у сваёй гісторыі, там не кажу пра савецкія часы незалежнай гісторыі, калі фактычна вярнуўся вось гэты чырвоны тэрор, які рэалізуе пралетарыят, які захапіў яшчэ раз уладу і вынішчае ўсіх тых, а вынішчае перадусім інтэлігенцыю, бо інтэлігенцыя яна ж заўсёды, нягледзячы там на розныя падыходы да дэмакратыі, яна прагрэсіўная ў сваім мысленні. І вось гэтае нашае мысленне, што мы там як дэмакратычная супольнасць, разумеючы інтарэсы краіны, будучыню краіны, гатовы ўсё ж такі не дапусціць, каб яна завалілася ў пропасць, магчыма выратаваць нейкім чынам нават незалежнасць яе ўзмацніць. Гэта не працуе і вось і выклікае але вось такую ацэнку. Вось, адказваючы на пытанне, чаму дыялог унутры Беларусі з яе бацькамі немагчымы, яны не гатовыя. То есть, калі адзіны бок не гатовы да камунікацыі, тут ніякай камунікацыі не можа быць. Гатовасць усё ж такі мае такую не жадаюць. надзею на тое, што яны не хочуць, гэтага нават патрэбы няма, яны не патрабуюць гэтага. Мы патрабуем, умоўна, бо людзі хацелі б вярнуцца ў Беларусь, для іх гэта радзіма, яны гэтага не патрабуюць, няма унутранай, ні псіхалагічнай, ні матэрыяльнай патрэбы. Гэта праблема. Ці яна ўзнікне? Не патрабуюць гэтага. Тады, што рабіць пытанне? Зараз Расію каўбасіць, можа там і калісьці і рэжым абрынецца. І ці мы гатовыя да гэта? А калі рэжым устаіць расійскі, і што з намі адбудзецца? Нам таксама проста чакаць? Калі рэжым расійскі не абрынецца, это таксама як і ў другой сусветнай вайне, калі б Гітлер не прайграў вайну, то фактычна гэты рэжым бы існаваў. Габрэяў бы спальвалі і травілі ў газавых камерах, а палова Еўропы і частка Савецкага Саюза была б акупаваная. Тое ж самае, як і з СССР. Калі б ён не разваліўся, не было б незалежнай Беларусі. Бок так, у геапалітычным плане, у плане гістарычнага развіцця шмат чаго залежыць ад стану Расіі. Калі яна цалкам прайграе ў вайне, нават калі пагоршыцца сітуацыя, выб'юць усе гэтыя Вайлдберріс, усе лагістычныя цэнтры, усю лагістыку, звязаную з нафтай і газам, сітуацыя можа у Расіі пагоршыцца, па сутнасці ўзнікне крызіс такі палітычнага кіравання. Гэта магчыма. Як гэта адаб'ецца на Беларусі? Думаю, што у Лукашенка няма шансаў, каб праводзіць зараз такую палітыку лавіравання. Таксама з прычыны той же самай прычыны, пра якую з чаго мы пачыналі размову. Калі бы яго ўсё ж такі было разуменне, што ёсць магчымасць таго, што Расія паваліцца, ён бы пачаў рабіць крокі, па-першае, злагоджваць сітуацыю ўнутры Беларусі, не знішчаць усё беларускае, адсунуць махровых рускамірцаў, такіх як Шпакоўскі, такі як Гігін, іншыя, нейкім чынам узмацняць рыторыку пра заходнюю. Ён гэтае баіцца рабіць, таксама і з прычыны 2020 году, і таксама з прычыны таго, што інстынктыўна разумее, што не ўсё так кепска яшчэ ў Расіі. Ўсё ж такі ёсць рэсурсы, прынамсі такія рэсурсы, якія дазволяць зняць луку, і калі ён паспрабуе знову вярнуцца да палітыкі лавіравання, і рэгулярна эмісары Пуціна прыязджаюць, і пасля прыездаў таго ж Лаўрова ці Нарышкіна рыторыка ў Беларусі змяняецца, яна становіцца абвостранай, паглыбляюцца рэпрэсіі, і павялічваецца прысутнасць такой імперскасці расійскай у Беларусі. Калі то, што вы сказалі, вось яна заваліцца, Расія, ці гатовая дэмакратычная супольнасць нейкім чынам уплываць на працэсы і выкарыстаць такое акно магчымасці, гэта залежыць ад дэмакратычнай супольнасці. У якім стане яна яшчэ будзе праз год, праз два, вы, напэўна, назіраеце, размаўляеце з рознымі экспертамі, сітуацыя ад году да году у
ну, той апозіцыі, якая групы апозіцыі, якая павінна была б перахапіць уладу, яна пагаршаецца. Рэсурсаў менш, уплываў менш, падтрымкі ў Беларусі таксама становіцца менш. І мы можам апынуцца ў такой сітуацыі, калі улада будзе валяцца на маставых, а ўзяць яе не будзе каму. То пока падбяруць яе, тады тыя ж самыя былыя чыноўнікі, былыя сілавікі, той алігархат, які зараз існуе. Ён існуе скрыта, але існуе ў Беларусі. Ну вось яны і кажуць, гэтыя людзі, якія кажуць аб дыялогі з рэжымам, з уладамі зараз лукашэнкаўскімі. Што ў нас застаецца? Што вось проста чакаць, ну, невядома чаго, ці спрабаваць наладзіць нейкі дыялог, знайсці агульныя інтарэсы з рэжымам. А што, на ваш погляд, не так з гэтай логікай? Ну, бо той бок не хоча. Мы ўжо пра гэта казалі. Не, ну, можа, яны ж спрабуюць знайсці нейкі. Ну, і што значыць знайсці? Калі штосьці ёсць, вось там ёсць запыт. Вось Лукашенка ці там у ягонага атачэння, ці ў Крутога. Вось зразумелі они сітуацыю, калі ёсць запыт, то можна знайсці. Ёсць запыт зняць санкцыі. І гэтыя людзі, якія кажуць пра дыялог з рэжымам Лукашэнкі, ходзяць па розным палітыкам, па розным канферэнцыям і кажуць, што санкцыі трэба змягчыць, зняць. Давайте уведзем гэта ўраўненне Захад. Давайте Еўропу уведзем. Чаму нам Еўропа не дапаможа? А ў чым яна можа нам дапамагчы? Ось, слухайце дэмакратычна абраных лідараў, Александр Григорьевич, будете слухацца, дадзім калійкі ехаць праз Вільнюс, праз Клайпеду. Ну, Еўропа катэгарычна яна супраць таго дыялогу, хаця і там ёсць ездзяць і прадстаўнікі розныя, там ёсць ўсё ж такі кантакты, але дыялог з Еўропай абсалютна не азначае прымірэнне і, скажем так, перазагрузку, перагортванне старонкі ў дачыненні да апазіцыі. Калі быў бы у Лукашэнкі патрэба, зараз апазіцыя не стварае такой сур'ёзнай пагрозы. Ну, няма нават актыўнасць нейкая такая нішавая у самой Беларусі, яна не стварае ні ідэалагічнай, ні палітычнай пагрозы. Тым не менш, за лайкі можна сесці на 3, на 4 гады за прагляды хіба і обычного утра и Белсату таксама як экстрэмісцкага тэлебачання можна сесці. Недавно там праграма, якую мы яшчэ з Зіноном Станіславовичем у 17-м годзе напісалі, таксама аб'яўлены экстрэмісцкай, цытаты, вершы беларускіх паэтаў, пісьменнікаў з'яўляюцца экстрэмісцкімі. Ну, няма там. З Захадам яны гатовы весці дыялог, але толькі таксама вельмі абмежаваны. Ён не датычыцца ўнутранай сістэмы, і ён не датычыцца сістэмы бяспекі, бо сістэма бяспекі ў Беларусі цалкам падлягае Расіі. Гэта размяшчэнне ваенных баз, гэта і размяшчэнне расійскай ядзернай зброі. Там фактычна стаіць такі, скажем, умовы на сталах з еўрапейскімі палітыкамі. Мы панізім узровень напружанасці на межах, але вы здымаеце санкцыі. І то нават тое, што мы пабачылі, Лукашенко не вельмі задаволены і спыніўся працэс, відавочна, здзелкі вялікай з Трампа, бо еўрапейцы не знялі санкцыі там, не нават для транзіта Беларусь-Калія і для Белавіі. І па сутнасці для Лукашенка не мае сэнсу здымаць ну, на сённяшні дзень ось гэтую дэмантаваць сістэму рэпрэсій, разумеючы, што ну, адліга ў Беларусі можа ўсё ж такі прынесці нечаканыя праблемы. Ну і Еўропа збольшага санкцыі, яны звязаныя з вайной ўсё ж такі. І нейкіх такіх і што горш ось у гэтым аспекце, што яны цалкам прыраўнены да расійскіх санкцый. То бок у заходняй свядомасці еўрапейскіх палітыкаў няма падзелу на Беларусь і Расію. Яны разглядаюць, як і літоўцы, ужо таксама разглядаюць Беларусь ужо як незалежную краіну, пра гэта казаў на ўсе, да, як на частку Расіі. І ў еўрапейскай ментальнасці Беларусь, яна ўжо з'яўляецца часткай Расіі. І нейкую асобную палітыку ў дачыненні да Беларусі яны праводзіць не могуць, бо
нема разумення того, што ўсцяж гэта незалежная краіна, і Лукашенко хоць там і брутальны дыктатар, але яшчэ націскае на нейкія гузікі. З ім магчыма, пра нешта можна было б дамовіцца, як гэта рабіў Коул, як гэта рабіў Трамп. Ну, тым не менш, у еўрапейскай ментальнасці, у еўрапейскай зараз палітычнай псіхалогіі розніцы паміж Беларусью і Расіяй няма. І гэта сур'ёзная праблема. Спадар Павел, мы зноў-такі уткнуліся ў тое, што у іншых бакоў у рэжыма Лукашэнкі няма ніякага жадання дыялогу. Але ж мне падаецца гэта таму, што Расія зараз дае грошы, дае магчымасці, якія з еўрапейскага баку зараз няма для Беларусі. А ці з'явіцца вось такое жаданне ў рэжыма дыялог з беларусамі з іншага лагеру? Ва ўмовах паслаблення Расіі, якое зараз все-таки можа магчыма. Вось цяпер жадання няма, зразумела, кропка. Але ці з'явіцца гэтае жаданне ў выпадку форс-мажора ў рэжыме, калі вось не будзе ніякіх рэсурсаў з баку Расіі? Ведаеце, якая праблема? Добра можна было б казаць, што у рэжыма няма жадання у людзей, якія кіруюць зараз дзяржавай, няма. Але навошта пагаршаць сітуацыю хаця б з тымі элементамі, на якіх можна выбудоўваць далей сістэму нацыянальнай незалежнай стабільнасці, то бок нацыянальныя інстытуты, звязаныя з беларускай мовай, з беларускай культурай. Чаму ўсе гэтыя ініцыятывы нішчацца? Я кажу пра значэнне Грунвальда, і пра купалы, забароны і арышты, і пра карыстанне беларускай мовай і фактычна русіфікацыя ва ўсіх установах ад школы да універсітэтаў. Не хацеце вы ісці на дыялог, зараз, не мэта згодна, гэта, як вы сказалі, як Лукашенко казаў, прастытуткі і наркаманы, навошта інстытуты знішчаць? Якія павінны падмацоўваць... Крамы закрываць. Так. Гэта ж сведчанне не тое, што неготовасці. Гэта просто пацверджанне такой сістэмнай антыбеларускасці, знішчэнне таго, на чым будуецца, на чым фарміруецца незалежнасць. У гэтым праблема. Што, не гледзячы на магчымую змену кан'юнктуры, яны разумеюць гэта, але робяць адваротнае. Хутчэй за ўсё там зараз дамінуе такое мысленне, што калі Расія заваліцца, калі не будзе падтрымкі, нам трэба будзе утрымліваць уладу нейкім чынам. У той час, калі захад супраць нас, у Расіі не будзе рэсурсу падтрымліваць гэтую сістэму, такім чынам неабходна забяспечыць унутраную сацыяльна-палітычную інфраструктуру, якая дазволіць пры умовах аслаблення Расіі утрымаць уладу. Гэта інфраструктура павінна быць цалкам антынезалежніцкая, цалкам антыбеларуская, і яшчэ навесці сюды мігрантаў, узбекаў ці пакістанцаў, на якіх у выпадку чаго можна будзе абаперціся, хаця я не ведаю, якім чынам, гэта ж усё ж такі не сілавыя структуры, але ў любым выпадку працяг выціскання беларусаў актыўных, актыўны эканамічны клас, актыўны палітычны клас, палітычны клас ужо альбо сядзіць, альбо ўжо даўно выехаў, менавіта дзеля таго, дзеля разумення, што гэтую ўладу прыйдзецца утрымліваць без Расіі. І вось з гэтым можа быць звязанае такое, не тое, што не жаданне, а мэтанакіраванае вынішчэнне беларускасці ў Беларусі. Давайте зараз зноўку паглядзім на, як то кажуць, на іншы бок, на дэмакратычныя сілы, так бы мовіць. І вось толькі што з'явілася ў канале Святланы Ціхановскай паведамленне пра канферэнцыю «Новая Беларусь», якая кожны год праходзіць то ў Вільні, то ў Варшаве. І вось у чым розніца, я палістаў такія карткі, яны зрабілі, у чым розніца, у чым адрозненне гэтай канфы, на 5-й ўжо будзе, ад таго, што было. І ведаеце, самае цікавае, это якраз все тое, пра што мы зараз з вами гаворым тут. Таму што галоўнае адрозненне ў тым, што акцэнт будзе зроблены на выкарыстанні новага акна магчымасцей для перахопу палітычнай ініцыятывы. Бачыце?
Ну, ці гэта не актуальнае пытанне? Так я ж і кажу. Ну. Вось. Ты просто так усміхаешься? Не, чаму я усміхаюсь? Падалося. Ну. І галоўная цель, мэта, першая, вось на першым месцы стаіць, перахоп палітычнай ініцыятывы, абмеркаванне, я перакладаю на беларускую мову, тут па-расейску чамусьці, абмеркаванне стратэгіі таго, як ператварыць новыя вызовы, рэпрэсіі, геапалітычная у інструменты для зменаў. Ну, то бок, вось вам, калі ласка, што вы усміхаецеся, скажыце мне, калі ласка, гаспадар Ну, Павлов? бо я памятаю, што хіба 5 год пісалі, ці 4 гады пісалі стратэгію, як захапіць уладу, так, як перамагчы. І хіба толькі там у мінулым ці пазамінулым годзе гэтая стратэгія з'явілася. А зараз будуць наступныя 5 год пісаць стратэгію, як перахапіць ініцыятыву ці выкарыстаць акно магчымасцяў. Ну, звычайна, калі няма пра што казаць, то дыскутуюць пра акно магчымасцяў, бо гэта абсалютна... А ці не патрэбна гэта дыскусія зараз, калі акно магчымасці, ну, акно магчымасці... Ну, каму яна патрэбна? Сілам і людзям у Беларусі, колькі можна пра адно і тое ж дыскутаваць кожны год. Пра што дыскутаваць на канферэнцыі зараз, вось калі беларусы сойдуцца разам, пра што дыскутаваць? Ну, так навошта такія канферэнцыі? Это можна ў эфіры абычна падыскутаваць, і гэта будзе больш карысці, а не рабіць для гэтага пафасныя канферэнцыі, вынік ад якіх будзе 0. І трэба зрабіць карткі, каб людзі разумелі, чым гэтая канферэнцыя ад іншых адрозніваецца, бо ўжо ніхто не памятае, што там было на іншых канферэнцыях. Ну і вынік будзе той же самы, што і за мінулыя гады. І, ну, тут няма нават сэнсу паглыбляцца ў сутнасць і ў нейкую філасофію гэтай канферэнцыі. Усё гэта робіцца для праформы, і ніякіх вынікаў не будзе, і вы добра гэта разумееце. Хіба больш, чым хто з іншых журналісты найбольш разумеюць, якія будуць вынікі ўсіх гэтых канферэнцый. Расце яшчэ большая крытычнасць і скептыцызм, бо рэсурсаў дзеля таго, каб перахапіць нейкую там нават ініцыятыву на сённяшні дзень, калі б яна б узнікла, няма. Калі мы сур'ёзна разважаем пра гэтыя рэчы, то дзеля таго, каб палітычную ініцыятыву перахапіць, а палітычная ініцыятыва азначае магчымасць прыйсці да ўлады. Неабходна мець сілавыя рэсурсы. Гэта як мінімум. Не тое, што арганізаваныя там палітычныя структуры, якія будуць ведаць, што рабіць, калі умоўна група прыедзе там у Беларусь, а мець сілавы рэсурс, пры дапамозе якога можна націснуць на палітычную ўладу. Мець арганізацыйны рэсурс, мабілізацыйны рэсурс унутры Беларусі. Ніводных з гэтых умоваў, якія павінны былі быць рэалізаваны за 5-6 год, на сённяшні дзень няма. І нават няма такого рэсурсу у дэмакратычнага руху. Няма. Зараз няма краіны. Ну і што нам зрабіць? Што мы павінны срацца ў інтэрнэце? Павыходзіць з акна там з 6-го этажа ці павесіцца? Ці абмяркоўваць гэта? Ці абмяркоўваць? Ці вось Павел Усаў прыйдзе на канферэнцыю Новай Беларусі і будзе абмяркоўваць? Любое абмеркаванне павінна прыводзіць да рашэнняў. Як з такой сітуацыі выйсці. Калі ў нас гэтых рэсурсаў няма, што зрабіць, каб яны з'явіліся? І прыняць адпаведнае рашэнне. Не на воднай канферэнцыі, што была там 3-4 месяца назад канферэнцыя там усіх беларусаў свету. Ну, чым яна скончылася? Вы памятаеце? Якія былі прынятыя рашэнні, там рэзалюцыі, мемарандумы? Я не памятаю. Ніхто не памятае. А вы там былі на гэтай канферэнцыі? Не, я не быў, я толькі памятаю, як некалькі асобаў выставлялі плакаты з патрабаваннем крытычнымі. Тым скончылася мінулая канферэнцыя. Якія рашэнні стратэгічныя былі прынятыя? Ну, калі мы кажам пра сэнс канферэнцыі, я не кажу пра тое, што неабходна нешта, што няма сэнсу нешта рабіць дзеля таго, каб прыняць пэўныя рашэнні і змяніць сітуацыю. Трэба рабіць, але гэта не павінна быць прывязана да канферэнцыі. Канферэнцыі нічога не вырашаюць і нічога ніколі не вырашаць. Ну, слушайте, я з баку людзей з бізнесу, якія, ну, калі у нас былі нейкія праблемы ў бізнесе, што мы рабілі? Мы садзіліся за адзін стол і абмяркоўвалі.
Так, калі патрэбна нейкая вялікая праблема, якая большую частку людзей неяк уключае, гэта вялікая падзея, на якой мы абмяркоўваем. Мне падаецца, ўсё ж такі праблема не ў канферэнцыі, а ў тым, што ў нас не так шмат якіх магчымасцей ёсць зараз. Ну, але ж для гэтага шмат крэатыўных людзей і могуць сысціся і прыдумаць нейкае рашэнне. Ну, на мой погляд. Усе магчымасці былі, усе ресурсы былі. Пытанне, што сталася, чаму гэта... Былі сілавыя ресурсы, был той же план перамога. Вось на мінулай канферэнцыі адзінае, што сказала, не на мінулай, на гэтай канферэнцыі там пра беларусаў, так, то план перамога гэта была вялікая памылка. Так, якія яшчэ там вялікія стратэгічныя памылкі зроблены былі? Былі паспалітыя рушэнні, быў міністр абароны, быў нават кансалідаваны полк Каліновскага. Усе гэтыя ресурсы на сённяшні дзень ужо фактычна з палком Каліновскім там. Яшчэ беларусы ваююць, гэта факт, але іншыя ініцыятывы яны па сутнасці збанкрутавалі. І наўрад ці нешта новае з'явіцца, бо даверу да ўсіх ініцыятываў, якія павінны былі бы стаць інструментам мабілізацыі хаця б унутры Беларусі, бо дзеля таго, каб перахапіць ініцыятыву, неабходна мець уплывы і структуры ў самой Беларусі. Стварыць іх зараз немагчыма. Усе онлайн-ініцыятывы яны сябе дыскрэдытавалі ад плана перамога да беларускага гуюна. І прыдумляць штосьці, фантазаваць пра тое, што мы зараз на той канферэнцыі, а што тады год рабілі, калі не было прынята ніякіх стратэгічных ключавых рашэнняў, не было прынята канцэпцыі нейкай, на аснове якой бы дзейнічалі там беларусы ў выпадку, калі, напрыклад, аслабла б Расія. Што перашкаджала стварыць стратэгічныя групы, парасілавыя структуры, якія распрацоўвалі сцэнарыі сілавога ўздзеяння. Нічога ж не рабілася. Што, думаеце, на гэтай канферэнцыі хтосьці прыдумае, каго не можна было прыдумаць і зрабіць на працягу году? Мне падаецца, гэта абсурдна гучыць. Зразумела. Ваша пазіцыя зразумела, і наконт дыялога таксама. Дзякуй, што тут яшчэ можна сказаць. Да, дзякуй за ваш час. Ведаеце, прывыклі завяршаць на нейкай добрай ноце, але зараз тут, што тут скажаш? Нічого добрага не скажаш. Дзякуй, гаспадар Павал. Да сустрэчы.